Вітаю, даражэнькія! Працягваем слухаць чароўныя гісторыі пра Піппі доўгую панчоху, непадобную на іншых вясёлую дзяўчынку, і гэтым разам будзе гісторыя, якая называецца «Піппі святкуе дзень нараджэння». Аднойчы Томі і Аніка знайшлі ў сваёй паштовай скрыні ліст. На канверце было напісана «Тмі і Анцы». Адкрыўшы яго, яны ўбачылі ўнутры паштоўку, дзе было напісана наступнае: «Тмі і Анка, прыходзьце да Піпі на дзень наражэння. Заўтра вечарм. Форма адзення, што хочаце». Томі і Аніка так узрадаваліся, што кінуліся ў скокі. Яны добра зразумелі, што было напісана на паштоўцы, хоць правапіс там сур'ёзна кульгаў. Піпі ледзь адолела і гэта. Колісь у школе Піпі не прызнала літары «і», але больш-менш пісаць яна умела. Таму не дзіўна, што пісанне давалася цяжка. Усю ноч яна прасядзела, выводзячы літары на запрашальнай паштоўцы. І на золку, калі толькі пачалі блякнуць зоркі над дахам вілы напракудзілы, Піпі пракралася да вілы Томі і Анікі і сунула ліст у іх паштовую скрыню. Прыйшоўшы са школы, Томі і Аніка адразу пачалі прыбірацца, каб ісці ў госці. На просьбу Анікі мама падкруціла ёй валасы і завязала вялікі ружовы бант. Томі намачыў валасы і расчасаў гребеньчыкам, каб яны ляжалі гладка. Вядома, яны купілі падарунак для Піпі. Яны дасталі грошы са сваіх свіней-скарбонак і па дарозе дадому са школы забеглі ў краму цацак на вуліцы Стургатан і купілі нешта цудоўнае. А што менавіта, пакуль трэба трымаць у сакрэце. Цяпер падарунак ляжаў абгорнуты зялёнай паперай і старанна абкручанай вяровачкай. Калі Томі і Аніка былі гатовыя, Томі ўзяў пакет, і яны выправіліся ў госці пад настойлівае нагадванне мамы берагчы вопратку. Аніка таксама пранесла частку дарогі гэты пакет, а ўручаць падарунак яны дамовіліся, аддаючы яго разам. У звычайныя дні Томі і Аніка заўжды прыходзілі да Піпі праз чорны ўваход, але цяпер яны прыйшлі да параднага. Каня на верандзе не было. Томі ветліва пастукаў у дзверы, і з-за іх пачуўся глухі голас: «Хто гэта хоча цёмначы увайсці праз уваход? Жахлівы прывід хоць крычы, ці мо галодны кот?» «Не, Піпі, гэта мы!» – крыкнула Аніка. «Адчыняй!» І Піпі адчыніла. «Ай, Піпі, навошта ты сказала прывід? Цяпер мне страшна!» – сказала Аніка, зусім забыўшыся на тое, што трэба віншаваць Піпі. Піпі ад душы пасмяялася і адчыніла дзверы на кухню. Як жа цудоўна было ўвайсці ў святло і цяпло. Святкаванне дня нараджэння павінна было адбыцца на кухні, бо там было утульней за ўсё. І толькі цяпер Томі і Аніка нарэшце ўспомнілі, што трэба павіншаваць Піпі. Томі пакланіўся, Аніка зрабіла кніксэн, і яны працягнулі пакет, сказаўшы: «Прымі нашыя віншаванні». Піпі падзякавала і нецярпліва сарвала абгортку з падарунка. Там ляжаў музычны куфэрачак. Піпі проста была шалёна шчаслівая. Яна абняла Томі, абняла Аніку, абняла музычны куфэрачак, абняла абгортную паперу. Потым яна завяла музычны куфэрачак і са шматлікімі дзінь-дзілінямі зайграла мелодыя, што, напэўна, мусіла прадстаўляць матыў песні «Ах, мой мілы Аўгусцін». Піпі зноў і зноў заводзіла куфэрачак і, здавалася, забылася на ўсё астатняе, але раптам яна нешта згадала. «А вохці мне! Вы ж таксама мусіце атрымаць падарункі на дзень нараджэння», – сказала яна. «Але сёння не наш дзень нараджэння», – сказалі Томі і Аніка. Піпі паглядзела на іх, як на дзіўнае дзіва. «Слухайце, але калі ў мяне дзень нараджэння, мне ж таксама можна падарыць вам падарунак? Ці недзе ў вашых падручніках напісана, што нельга? Ці табліца мнагамножання забараняе?» «Ды не, ясна, што можна», – сказаў Томі.
Просто звычайна так не робяць. Але калі што, я з радасцю атрымаў бы падарунак. І я, сказала Аніка. Тады Піпі пабегла ў залу і ўзяла з камоды 2 пакункі. Калі Томі разгарнуў свой падарунак, ён убачыў, што гэта флейта са слановай косці. А ў пакунку Анікі ляжала прыгожая брошка ў форме матылька, на крылах якога пераліваліся чырвоным, сінім і зялёным каштоўныя камяні. Калі ўсе атрымалі свае падарункі, прыйшла пара сядаць за стол. На ім быў сервіраваны пачастунак, шмат пячэння і булачак. Пячэнне было вельмі дзіўнай формы. Піпі сцвярджала, што гэта пячэнне па-кітайску. Піпі наліла какаву з узбітымі вяршкамі ў філіжанкі і меркавалася, што трэба сядаць. Але тут Томі сказаў: калі мама і тата ладзяць вячэру для гасцей, усе спадары заўжды атрымліваюць картку, дзе напісана, якую спадарню ім весці да стала. Думаю, нам таксама патрэбны такія. Добренька, сказала Піпі. Праўда, так будзе толькі горш для нас, бо у нас толькі я адзін спадар, сумневам сказаў Томі. Ды ну, сказала Піпі. Ты хіба думаеш, што спадар Нільсон фрэкен? Дакладна, я забыўся на спадара Нільсона, сказаў Томі. Ён сеў на скрыню для дроў і напісаў на картцы: Гер Сеттергрен мае гонар весці фрэкен доўгую панчоху. Спадар Сеттергрен, гэта я, задаволена сказаў ён і паказаў Піпі картку. Потым ён напісаў наступную: спадар Нільсон мае гонар весці фрэкен Сеттергрен. Але ж конь таксама мусіць атрымаць картку, пераканана сказала Піпі, нават калі яму нельга сядзець за сталом. Тады Томі напісаў пад Піпіну дыктоўку на наступнай картцы: конь мае гонар стаяць у куце, і ён атрымае пячэнне і цукар. Піпі патрымала картку перад носам у каня і сказала: прачытай і скажы, што ты думаеш. І паколькі ў каня не з'явілася ніякіх пярэчанняў, Томі прапанаваў Піпі руку і правёў да стала. Спадар Нільсон не зрабіў ніякай спробы запрасіць Аніку, таму Аніка выявіла ініцыятыву і пранесла яго да стала. Аднак ён адмовіўся сядзець на крэсле і сеў проста на стол. Таксама ён не захацеў какавы з узбітымі вяршкамі, але калі Піпі наліла вадзічкі ў ягоны кубак, ён схапіў яго абедзвюмі лапкамі і папіў. Аніка, Томі і Піпі пачалі частавацца прысмакамі. І Аніка сказала, што калі такое пячэнне ядуць у Кітаі, то яна пераедзе ў Кітай, як толькі вырасце. Дапіўшы ваду, спадар Нільсон перавярнуў кубачак і надзеў яго на галаву. Піпі, убачыўшы гэта, зрабіла гэтак жа. Але паколькі там яшчэ была какава, па ілбе пацекла ручаінка і дабегла да носа. Але Піпі прыпыніла яе, высунуўшы язык. «Нічога не павінна быць змарнавана», – сказала яна. Томі і Аніка, як мае быць, аблізалі свае кубкі, перш чым надзець іх на галовы. Калі ўсе наеліся і былі задаволены, і конь атрымаў належнае, Піпі схапіла абрус за 4 канцы і падняла яго так, што філіжанкі і талерка для пячэння пападалі адна на адну, як у мяшку. Увесь гэты вузел Піпі запхала ў скрыню для дроў. «Мне заўжды хочацца трошачкі навесці парадак, як толькі я паем», – сказала яна. Потым настаў час для гульняў. «А хадзем на гарышча, павітаем з Даняў», – прапанавала Піпі. Аніка вохнула. «На гарышчы ёсць здані?» – спытала яна. «Ці ёсць яны там?» «У дастатку», – сказала Піпі. «Там наверсе кішма кішаць розныя здані і прывіды. Прайсці немагчыма, не зачапіўшы кагосьці. Ну што, хадзем?» «Ой», – сказала Аніка з дакорам, паглядзеўшы на Піпі. «А мама сказала, што ніякіх прывідаў і зданяў не існуе», – смела запярэчыў Томі. «Мусіць так», – сказала Піпі, – «нідзе не існуе. Апроч як тут, бо ўсе яны існуюць і жывуць на маім гарышчы і ні блізка не пагаджаюцца пераехаць. Але яны бяспечныя. Яны проста шчыкаюць за рукі да сінякоў і выюць. Ну, яшчэ крышачку гуляюць у кеглі сваімі галовамі». «Гуляюць галовамі?» – прашаптала Аніка.
Менавіта так, сказала Піпі. Хадзем наверх, пагаворым з імі. Я выдатна гуляю ў кеглі. Томі не хацеў паказаць, што баіцца, ды на прывідаў яму хацелася зірнуць. Вось было б што расказаць хлопчыкам у школе. Апроч гэтага ён суцяшаў сябе тым, што прывіды пабаяцца звязвацца з Піпі. Ён вырашыў ісці. Няшчасная Аніка не хацела ні за што, але потым уявіла, што маленькі прывід можа праслізнуць уніз да яе, пакуль яна будзе чакаць адна на кухні. Гэта ўсё і вырашыла. Лепей разам з Піпі і Томі сярод тысяч прывідаў, чым адной на кухні з маленькім прывідзяняткам. Піпі пайшла першай. Яна адчыніла дзверы на лесвіцу да гарышча. Там было цёмна, як у коміне. Томі моцна трымаўся за Піпі, а Аніка яшчэ мацней за Томі. Так яны падымаліся па лесвіцы. Яна рыпела і трашчала ад кожнага іх кроку. Томі пачаў вагацца, ці не лепей было б не хадзіць, а Аніка нават не вагалася. Яна была пэўная, што не трэба. Паступова лесвіца скончылася, і яны апынуліся на гарышчы. Там было зусім цёмна, калі не лічыць палоскі месяцовага святла, што ляжала ўпоперак падлогі. Ва ўсіх кутах нешта ўздыхала і пішчала, калі вецер дзьмуў у шчыліны. «Здароў, прывіды і здані!» – крыкнула Піпі. Калі там і быў які прывід, то ён не адказаў. «Я так і думала!» – сказала Піпі. «Яны паляцелі на паседжанне ва ўпраўленне па справах зданяў і прывідаў». Аніка ўздыхнула з палёгкай. Яна спадзявалася, што паседжанне зацягнецца як мага надаўжэй. Але тут у куце гарышча пачуўся жудасны крык. «Куга!» Так ён прагучаў. І ў той жа момант Томі ўбачыў, што нешта з шапаценнем паляцела да яго ў цемры. Ён адчуў ілбом ветрык і ўбачыў, як нешта чорнае выпырхнула праз адчыненае акенца. Томі закрычаў на ўвесь голас. «Здань, здань!» – закрычала і Аніка. «Небарака спазніўся на паседжанне», – сказала Піпі. «Калі толькі гэта быў прывід, а не сава. Дарэчы, прывідаў і зданяў не існуе», – працягнула яна. «Таму, хутчэй за ўсё, гэта ўсё ж такі была сава. А хто сцвярджае, што прывіды існуюць, таго трэба ўшчыкнуць за нос». «Але ж ты сама казала», – запярэчыла Аніка. «Нічога сабе. Як гэта я?» – сказала Піпі. «Тады мяне трэба ўшчыкнуць за нос». І яна добра так ушчыкнула сябе за нос. Пасля гэтага Томі і Аніка крыху успакоіліся. Яны нават асмеліліся настолькі, што адважыліся падысці да акна і вызірнуць у сад. Вялікія цёмныя хмары паўзлі па небе і намагаліся захінуць месяц, і дрэвы шапацелі. Томі і Аніка павярнуліся і, о жах, убачылі, што да іх сунецца нейкая постаць. «Прывід!» – дзіка загарланіў Томі. Аніка так спалохалася, што нават не змагла закрычаць. Постаць усё набліжалася. Томі і Аніка абняліся і зажмурыліся, але тут яны пачулі, як прывід сказаў: «Глядзіце, што я знайшла! У старым марацкім куфры ляжала татава піжамная кашуля. Калі падкараціць, я магу яе насіць». Піпі падышла да іх, блытаючыся нагамі ў піжаме. «Ой, Піпі, я ледзь не памерла ад страху», – сказала Аніка. «Бывае, але піжамы цалкам бяспечныя», – запэўніла Піпі. «Яны кусаюцца толькі ў мэтах самаабароны». Піпі вырашыла добра парыцца ў марацкім куфры. Яна перанесла яго да акна і адчыніла вечка, каб слабае месяцовае святло асвятляла змесціва. Там ляжала цэлая куча старой вопраткі, якую яна выцягнула на падлогу. Яшчэ там была падзорная труба, пара старых кніжак, 3 пісталеты, шпага і мяшэчак залатых манет. «Трам-парам-пам-пам!» – узрадавалася Піпі. «Як класна!» – сказаў Томі. Піпі сабрала ўсё дабро ў піжамную кашулю, і яны зноў спусціліся на кухню. Аніка была вельмі радая пайсці з гарышча. «Ніколі не дазваляйце дзецям гуляцца з агнястрэльнай зброяй», – сказала Піпі, узяўшы па пісталеце ў кожную руку.
А інакш можа здарыцца няшчасны выпадак, сказала яна і пальнула з абодвух пісталетаў адначасова. Нармальна б'е, зазначыла яна і зірнула на столь. Там, куды ўвайшлі кулі, засталіся дзве дзірачкі. Хто ведае, сказала яна з надзеяй. Магчыма, кулі прайшлі на вылёт праз столь і дасталі да пятак гэтых прывідаў. Гэта іх троху навучыць абачлівасці, калі яны надалей маюць намер палохаць маленькіх, безабаронных дзяцей. Бо нават калі іх не існуе, гэта не нагода палохаць людзей да чорцікаў, я так лічу. Дарэчы, хочаце, я вам падару па пісталеце? Спытала яна. Томі проста шалёна хацеў, і Аніка таксама з задавальненнем прыняла б у падарунак пісталет, калі ён толькі не зараджаны. Цяпер мы можем скалаціць банду разбойнікаў, сказала Піпі і прыставіла падзорную трубу да вачэй. Думаю, праз яе я магу разглядзець блох у паўднёвай Амерыцы, працягнула яна. Таксама прыдасца, калі мы скалоцім банду разбойнікаў. Акурат у гэты момант у дзверы пагрукалі. Гэта быў тата Томі і Анікі, які прыйшоў забраць сваіх дзяцей. Ужо даўно было пора класціся спаць, сказаў ён. Томі і Аніка спешна падзякавалі, развіталіся і сабралі ўсе свае падарункі: флейту, брошку і пісталеты. Піпі выйшла на веранду правесці гасцей і глядзела, як яны сыходзяць па садовай дарожцы. Яны абарочваліся і махалі Піпі. Святло з пакоя асвятляла яе. Яна стаяла ў татавай піжамнай кашулі, што даходзіла ёй да пят. Рудыя коскі тырчалі ў бакі, у адной руцэ яна трымала пісталет, а ў другой шпагу напагатове. Калі Томі, Аніка і іх тата дайшлі да брамкі, то пачулі, што Піпі нешта крычыць ім. Яны спыніліся і прыслухаліся. Дрэвы так шумелі, што дзяўчынку было ледзь чуваць, але ўсё-такі чуваць. Калі я вырасту, буду піраткай, сказала яна. А вы? Ну вось, бачыце, Піпі можа зрабіць свята з самага звычайнага дня, а тым больш са свайго дня нараджэння. У яе на кухні гуляюць малпа і конь, а на гарышчы нібыта жывуць прывіды, а падарункі атрымліваюць не толькі імяніннікі, але і госці. Піпі як бы паказвае нам, што сяброўства і радасць важней за любыя правілы. Ну а цяпер час класціся спаць. Няхай вам сняцца добрыя сны. Можа, пра вілу на Пракудзілу, пра таямнічае гарышча, альбо пра новыя вясёлыя прыгоды Піпі. Дабранач, мае даражэнькі, і да сустрэчы ў наступнай казцы.